Аллею местных писателей книжным радком про войну открыли рядом с Центральной городской библиотекой имени Валентина Тавлая. Почетными гостями встречи стали Галина Лис, Ирина Мезенцева, Раиса Романчук, Анатолий Хвойницкий, Людмила Шувалова, Татьяна Яцук и другие писатели. На мероприятии присутствовали и учащиеся Барановичского технологического колледжа и Барановичского государственного колледжа машиностроения. Гісторыя – памяць часу. Мінулае ніколі не праходзіць бясследна, асабліва калі гэтая мінулая вайна. Нават калі ты сам не перажыў яе, а ведаеш пра той мужны і суровы час толькі з кніжак, кінафільмаў, успамінаў родных і блізкіх. Знакавая дата адзначаны 2024 год. 80-й гадавіны вызвалення Рэспублікі Беларусь ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Вялікая айчынная вайна адышла ў гісторыю, але памяць аб ёй працягвае свой шлях. У Цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Валентина Тавлая адбылося ўрачыстае адкрыццё алеі баранавіцкіх пісьменнікаў кніжным радком пра вайну. Тэма вялікай айчыннай вайны і сёння займае адно з цэнтральных месцаў у літаратуры. Да яе неаднаразова звярталіся ў сваёй творчасці беларускія пісьменнікі. Не сталі выключэннем і баранавіцкія творцы. Гэты літаратурны праект яшчэ раз даказвае, што побач з намі ў адным горадзе, а магчыма і на адной вуліцы жывуць цікавыя, творчыя, таленавітыя людзі і унікальную магчымасць пазнаёміцца з імі, а камусьці і заявіць аб сабе дорыць бібліятэка. На 15 стэндах, размешчаных каля бібліятэкі, можна ўбачыць партрэты, кароткія звесткі пра таленавітых землякоў і іх творы, прысвечаныя тэме вялікай айчыннай вайны. Кожны стэнд аздоблены QR-кодам, які дазваляе больш падрабязна пазнаёміцца з жыццём і творчасцю пісьменнікаў нашага горада. Акрамя таго, кожны жадаючы, скарыстаўшыся QR-кодам на першым экране алеі, можа завочна пазнаёміцца з яшчэ большай колькасцю мясцовых творцаў, якія звярталіся да ваеннай тэматыкі. Важно, что библиотеки остаются сегодня очень значимой площадкой сохранения нравственности, эстетики и, самое главное, памяти про те военные подвиги, которые сегодня нам обеспечили вот эту комфортную, светлую, яркую жизнь. Сегодня у нас в библиотеке собралась литературная общественность, которая своим словом, остротой пера доказывает, что все, что было сделано предыдущими поколениями, оно значимо. Для нашей молодежи сегодня это ориентир, это точка отправления, и это сегодня очень яркая страница нашей белорусской самобытности. Празаічныя, вершаваныя музычныя творы таленавітых землякоў прагучалі ў аўтарскім выкананні. Таксама ў рамках мерапрыемства адбылося ўзнагароджанне пераможцаў онлайн-гульні «Помнит город, не забудет никогда», якая была прымеркавана да 80-годдзя вызвалення Барановічаў ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Пераможцамі сталі 5 удзельнікаў, якія першымі даслалі правільныя адказы.